Абласны этап Олимпиады собрал лепшых знаўцаў основ бяспекі жыццядзейнасці з усяго рэгіёна от 6 до 17 годов, 120 удзельнікаў и 20 команд. Через детей мы пытаемся достучаться до взрослых. То есть для того, чтобы проводить пропаганду безопасности жизнедеятельности, дети – это как самые надежные и верные инструменты. Першы тур тэарэтычны. Усе удзельнікі падзелены на 3 узроставыя групы. Для кожнай свае пытанні. На разважанне гадзіна. Прадстаўнік пінскай раённай каманды Паша Мышко з малодшай узроставай групы. Нягледзячы на невялікі вучнёўскі стаж у Алімпіядзе па АБЖ удзельнічае ўжо ў 4-й раз. На пачатковым этапе ён адным з першых дэтэрмінова здаў свой тест. Я теперь знаю, как можно себя спасти в любой ситуации. Например? Например, когда кто-то стучится в дверь, а я не знаю этого человека, а родителей дома нету. Что нужно делать? Я должен позвонить кому-то и сказать маме. Як для Паўліка, так і для многіх іншых удзельнікаў тэсціраванне стало сур'ёзным выпрабаваннем ведаў. Сложноватые вопросы, там есть и легкие, но больше из них это легких. Ну а так замечательно. Пасля падвядзення вынікаў тэсціравання у другі этап прапусцілі па 5 удзельнікаў з кожнай узроставай групы. Да апошняга практычна тэарэтычнага іспыту дайшло толькі 9 школьнікаў. На ім удзельнікі дэманстравалі веды і навыкі аказання першай дапамогі. І вось доўгачаканы фінал. Тройка лепшых вызначана. Як і год раней, гэта прадстаўнікі каманд з Іванаўскага района, Століна і Пінска. Я уже не участвую не в первый раз. Я ездил на республику в прошлом году, в этом тоже поеду. Я считаю, что это очень важный предмет, так как каждый должен знать, как вести себя в чрезвычайных ситуациях. И для меня это важно. Наступны заключны этап рэспубліканскага конкурсу «Школа бяспекі-2019» пройдзе ў Мінску 24 сакавіка. У сённяшніх пераможцаў яшчэ некалькі тыдняў на тое, каб падцягнуць веды. Тацяна Будгусаім, Аліса Грыгарчук, Александр Дзяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».